А ў гэтым выпуску вас чакаюць разбітае сэрца пацана ў клубе графіці і дабрачынны канцэрт «Дапамажы дзецям разам з намі». Вітаю, я Наста, і я распавядам пра цікавыя імпрэзы, якія адбудуцца ў найбліжэйшы час. Пятніца 27 траўня запрашае цябе ў клуб графіці на канцэрт легенды беларускага року гурт Крама. Гурт чакае ўсіх неабыякавых да цяпла роднай мовы і музыкі і дасць вам моцны эмацыйны зарад. Пачатак о 20-й гадзіне, квіткі ад 250 000. 28 траўня ў клубе Рэпаблік пройдзе 6-й дабрачынны канцэрт «Дапамажы дзецям разам з намі», удзел у якім прымуць вядомыя беларускія музыкі. Усе сабраныя грошы пойдуць на аздараўленне выхаванцаў дзіцячага дому-інтэрнату для дзяцей-інвалідаў з асаблівасцямі псіхафізіялагічнага развіцця. Сярод удзельнікаў музычнага марафону «Серебряная свадьба», «Ботанік Проджект», «Разбітае сэрца пацана», «Касіяпей» і іншыя. Кошт квіткоў ад 250 000 рублёў. У нядзелю 29 траўня ў клубе Бругі пройдзе супольны канцэрт гуртоў Вура і Рэлікт. Канцэрт пад назвай... Стоп, Наста, запрацавалася. Трэба адпачыць. Так ладно. Дзякуй, сябры, што глядзелі нас у гэтым сезоне. На жаль, імпрэза выходзіць на вакацыі. І надоўга. На кароткі час. Неўзабаве вы ўбачыце новыя праекты на нашым канале. Калі маеце нейкія ідэі, якія вы жадаеце рэалізаваць, пішыце нам на пошту. Побачымся!